У суседняй Літве закликали стварыць дронавую заслону пасля залёту расійскага беспілотніка з Беларусі. Эту ідэю прасоўвае еўракамісар у справах абароны і космасу Андрус Кубілюс. Паводле задумы, дзяржавы рэгіёну выкарыстоўвалі б свае БПЛА для назірання за мяжой і стварылі сістэму, якая б не прапускала чужых дронаў. 11 ліпеня расійскі беспілотнік Гербера праляцеў праз Беларусь і упаў на літоўскай тэрыторыі блізу мяжы з нашаю краіною. Міністэрства ўнутраных спраў Літвы і служба аховы дзяржаўнай мяжы заявілі, што самастойна працуюць над дронаваю бяспекай. Аднак пакуль гаворка толькі пра ўмацаванне нацыянальнай мяжы, а не рэгіянальны агульны праект. Тым часам з'явіліся новыя звесткі пра расійскі дрон, збіты ў паветранай прасторы Беларусі 12 ліпеня. Паводле маніторынгавай ініцыятывы Deep State UA расійскі беспілотнік праляцеў амаль 500 кіламетраў уздоўж беларуска-украінскай мяжы паўз Гомель, Мазыр і Пінск. Калі яму заставалася крыху больш за 100 кіламетраў да Польшчы, беларускія вайскоўцы збілі яго з верталёта Мі-24.